Евангелле паводле Яна. Езус сказаў сваім вучням: «Я сапраўдная вінаградная лаза, а айцец мой вінаградар. Кожную галінку ува мне, якая не прыносіць плоду, ён адразае, і кожную, якая дае плод, ён ачышчае, каб давала яшчэ больш пладоў. Вы ўжо чыстыя, дзякуючы слову, якое я сказаў вам. Заставайцеся ува мне, а я ў вас. Як галінка не можа прынесці плоду сама з сябе, калі не застанецца ў вінаграднай лазе, так і вы, калі не будзеце ува мне. Я вінаградная лаза, вы галіны. Хто застаецца ува мне, а я ў ім, той прыносіць багаты плён, бо без мяне нічога не можаце зрабіць. Хто не застаецца ува мне, будзе выкінуты вон, як галіна, і засохне. Іх збіраюць і кідаюць у агонь, і яны згараюць. Калі будзеце ува мне, і словы мае ў вас будуць, прасіце, чаго захочаце, і станецца вам. Гэтым будзе услаўлены айцец мой, калі вы прынясеце багаты плён і станеце маімі вучнямі».